Добрый день, аматоры книг. Филиал сельская библиотека городка Муравана-Ашмянка у рамках онлайн-проекта «Книжная полиция белорусских письменников-юбиляров 2026 года» представляю вашей увазе книгу «Серце на долоні» Івана Шемякіна, якому у гэтым годзе спомнілася 105 год з дня нараджэння. Іван Шемякін працаваў над романам «Серце на долоні» у 1960-1963 годах. Спачатку твор быў надрукаваны ў часопісе «Полымя», а ў 1964 годзе з'явілася яго асобнае выданне. Канфлікт у романе «Серце на долоні» – гэта барацьба паміж журналістам Шыкавічам і старшынёй гарсавета Гуканам, якія калісьці разам напісалі кнігу пра падполле. Цяпер жа адзін з іх, Шыкавіч, імкнецца перапрацаваць раней напісанае, таму што не ўсё ў ёй праўда. Гукан усяк працівіцца гэтаму. Ён не жадае раскрываць праўду пра мінулыя падзеі, бо гэта праўда пра яго. Такая праўда, якую яму не хочацца ні чуць, ні расказваць. Асабліва баіцца ён, што адкрыецца праўда пра доктара Савіча і яго дачку Зосю, што азначае маральную смерць для Гукана. Такім чынам, сюжэтным цэнтрам романа, вакол якога аб'ядноўваюцца ўсе падзеі, з'яўляецца справа доктара Савіча, вытокі якой схаваны ў ваенным часе, але яна яскрава выяўляе сутнасць грамадскага канфлікту. Доктар Савіч, абылганы фашыстамі, лічыўся здраднікам. Каля яму дачкі здрадніка ўсё жыццё нясе дачка Савіча, Зося. Шыкавіч, яраш, дабіваецца магчымасці сказаць праўду пра Савіча, мужнага чалавека, падпольшчыка, рэабілітаваць яго імя і імя яго дачкі, уступаючы ў барацьбу з Гуканам. Тыя ці іншыя адносіны да гэтай барацьбы маюць усе героі романа. Аўтар романа здолеў адразу заінтрыгаваць чытача, і мы разам з пісьменнікам пачынаем таксама шукаць адказ на пытанне, чаму Гукан так настойліва адмаўляецца ад пошуку ісціны, робіць усё магчымае, каб перашкодзіць журналісцкаму расследаванню Шыкавіча. Шаноўны чытач, запрашаю вас у сельскую бібліятэку, каб пазнаёміцца з романам «Серце на долоні».